Ба, Б, Б. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Віншую усіх з Днем Ведаў. Ой, гэта так цікава ходить у школу. І Ба, Б, Б. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, Буслік. Прывітанне, сяброўка. З 1 верасня ўсіх. І цябе, Рыся. Дякую. Я сёння быў на занятках. Гэта так здорово. І ты ўжо сеў за домашнія заданні? Не, пакуль што нічога не задавалі. Але мне так цікава. Ой, я вучуся чытаць. І ў мяне атрымліваецца. Паслухай. Ба, Б, Бу. Буслік, ты робіш поспехи. Я упэўнена, ты будзеш выдатнікам. Вельмі хочацца добра навучыцца чытаць, пісаць, лічыць. І я сёння была на занятках. Так здорово, што сёння ў першы дзень у нас была фізкультура. Мы і эстафеты бегалі, і скакалі, і канат перацягвалі. Ой, а у нас сёння была экскурсія ў парк. Мы за дрэвамі назіралі. Вавёрак бачылі? Маў, я за лето так засумавала і па настаўніках, і па сябрах. Ой, цудоўна, што ёсць школа, дзе і веды можна атрымаць, і побач з сябрамі пабыць. Сапраўды, як можна жыць без школы? Я вось не ўмею сам чытаць. Мяне вучаць і задачкі рашаць. Ой, так цікава. Буслічак, ты не забывайся, што ў школе і спяваюць, і вершы чытаюць, і столькі фізкультуры. Ой, а яшчэ сказалі, што ў нас будуць урокі, на якіх мы станем птушак вывучаць. Ой, я абавязкова добра падрыхтуюся і крыльца падыму, каб мяне настаўніца выклікала да дошкі. Гэта ты добра вырашыў. А калі будзе тэма пра кошак, таксама добра падрыхтуйся. Ой, абяцаю, Рыся. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. С Днем Ведаў вас! Прывітанне, дзядулечка. Ой, добрый вечер. І вас со святом. Мы з Буслікам абменьваемся ўражаннямі пра першы школьны дзень. Ой, это цудоўны дзень для ўсіх, напоўнены прыемным хваляваннем. Ой, так у мяне і было, дзядулечка. О. Я толькі зараз супакоіўся і падумаў, што ўсе дзеці ходзяць у школу. І вы, дзядуля, калі былі маленькім, таксама хадзілі ў школу. Вядома, і мае бацькі, і бацькі маіх бацькоў. І ўсе дзеці вучыліся пісаць, чытаць, лічыць. Так, толькі раней сшыткі, ручкі, падручнікі выглядалі па-іншаму. Ой, і камп'ютара ўжо раней не было. І калькулятараў, і інтэрактыўных дошак у класах. Нават цяжка такое ўявіць, Румаў. А хочаце паглядзець, як выглядалі школьныя прылады у мінулым? Мы будзем падарожнічаць у часе? А чаму не? Куфэрак чароўны нам у гэтым дапаможа. І так, уявіце зараз, што вы вучні сярэднявечча. Як лічыце, якую прыладу школьную я трымаю ў руках? Вось такую, а? Просто дрот з рысачкамі. Ага. Можа, гэта прылада не для вучняў, а для настаўніка. Ён паказваў дротам на дошцы. Не, гэтым карысталіся вучні. Дзядуля, скажыце, што гэта? Таму што нам не здагадацца. Ага, з дапамогай такой прылады вучні вызначалі адлегласць. Ось. Да гэта лінейка. Ага. Не ведаю, ці зручна карыстацца такім дротам з рыскамі. Зараз ёсць лінейкі з розных матэрыялаў, любога колеру і памеру. З гэтым дротам нават хадзіць небяспечна. Не тое, каб нешта вымяраць. Да і роўную лінію з дапамогай старадаўняй лінейкі не правядзеш. Сапраўды, таму такая лінейка цяпер толькі для гісторыі. Ой, а мне спадабалася адгадваць школьныя прылады мінулага. Ага, добра. А цяпер адкажыце, на якім уроку
ось карыстаюцца вось гэтым. А? Вельмі гучная прылада. О, можа, ёй на уроку музыкі карысталіся. Гэта нейкая бразготка. Не, я ведаю, што з дапамогай такой прылады Так. школьнікі вучыліся лічыць, Рмаў. Так, Лічывалі, колькі разоў настаўнік ёй бразне. сапраўды, гэтым карысталіся на уроку матэматыкі. Толькі не бразгалі, а акуратна перасоўвалі костачкі і так рашалі прыклад. І як завецца такая прылада? Лічыльнікі. Цяпер можна ўсё лёгка на калькулятары падлічыць, а раней дапамагалі вось такія лічыльнікі. Не вельмі зручна насіць такую школьную прыладу у заплечніку. А як вы думаеце, для чаго вучні мінулага бралі ў школу вось гэта? Булачкі! Ага. Як для чаго? Каб перакусіць на перапынках. Хто ж адмовіцца ад такой смакаты, Рмаў? А вось не адгадалі. Як? А для чаго яшчэ гэтыя прысмакі? Зараз мы лёгка можам сцерці і малюнак няўдалы, і крывую лінію ласцікам. А былі часы, калі ласцікаў зусім не было, не прыдумалі яшчэ. І школьнікі мінулага карысталіся хлебным мякішам, каб сцерці напісанае. Ух, добра, што зараз у нас ёсць ласцікі. Ага. А булачкамі лепш пачаставацца. Так. Ой, а зараз можам выпіць чаю з салодкімі прысмакамі. А яшчэ мультфільм паглядзець. Куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, перанясі у мультыплікацыйную казку. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Заўтра ж зноў на заняткі. Ой, хутчэй. Чистим зубки, мыем тварики, отправляемся у ложечки на мягкие подушечки под любимые кудрочки, Рмаў. Добраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай,